Новую запаведзь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Як я ўзлюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго. Па тым пазнаюць усе, што вы мае вучні, калі любоў будзеце мець паміж сабою. Аднойчы да яго прыйшла ўдава, пажалілася: дзеткі галадуюць. А бацюшка душой пашкадаваў няшчасную жанчыну маладую. «Бяры маю карову, — кажа ёй, — хоць будзе вам якая дапамога. Ёсць я кармілец матушкі маёй і дзетак нашых, а ў цябе нікога». Няёмка, але бацюшкаў наказ выконваць мусіць, ён благаслаўляе, бо ведае, што ў самы цяжкі час Гасподзь яму таксама паспрыяе. І выгадаюць дзетак семярых з Марыяй, мілай, мудрай жонкай маці. Любоў пакрые ўсе нягоды іх прачыстым амафорам Божай Маці. І сёння людзі памяць берагуць, пад хату птушкі ў маі прылятаюць, і ў манастыр сцякаюцца, ідуць, да дамавінкі дзетак прыкладаюць, да бацюшкі, каб ён пашкадаваў, замовіў слоўца прад прастолам Божым і дапамогу шчодра падаваў. Малітва праведніка многа можа. Святче Боже, Отче наш праведне Иоанне, пресвитере славне стада Христова, свято житие Твое совершив, даром прозрения и исцеления Господь Тя одари. И ныне, нетленным телесем с нами пребывая, моли Христа Бога нашего, да спасет Господь души наши, почитающих блажение святую память Твою. Праўда, ломіцца стол ад гасцінцаў вялікага мноства. Мая Ліза, анёл, у куточку сядзіць сціпла, проста, даглядае другіх і зусім пра сябе забывае, раздае пірагі, а гарбатка ў самой астывае. І не есць, і не п'е, толькі б госцю з дабаўкай хапіла. Так казаў пра яе той, з кім радасць зямную дзяліла і прымала нягоды, складанасці гэтага свету. Сатайніца пастыра добрага, матушка Лізавета. За гасцінным сталом ён гаворыць услед за малітвай: «Мая Ліза анёл, ад любові сапраўднай вялікай, і глядзіць на яе да пляча дакранаецца, гладзіць, і салоўка пяе пад акенцам у райскім іх садзе». Господи, имя Тебе — любовь, не отвергни меня Заблуждающегося человека. Имя Тебе сила, подкрепи меня, изнемогающего и падающего. Имя Тебе свет, просвети мою душу, омраченную житейскими страстями. Имя Тебе мир, умири мятущуюся душу мою. Имя Тебе милость, не переставай миловать меня.